У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў панядзелку 11 лістапада. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэтую хвіліну. Лукашенко спадзяецца на нармалізацыю стасункаў з Польшаю ды разлічвае ў гэтым на так званую народную дыпламатыю. У віншаванні з нагоды Дня незалежнасці Польшы згадваецца беларускі бязвіз, дзякуючы якому грамадзяне заходнія суседкі, быццам бы пабачыўшы сапраўдную Беларусь, прымусяць польскія ўлады палепшыць дачыненні з афіцыйным Менскам. Улады так званых несяброўскіх краінаў у рознага роду віншаваннях Лукашенко не згадвае з 2020 года. Ён звяртаецца да народаў, якія нібыта не згодныя са сваімі ўрадамі і прагнуць добрых стасункаў з лукашэнкаўскаю Беларусю. Сам жа Лукашенко сёння вылецеў у Баку, дзе возьме ўдзел у саміце ў справе барацьбы са зменамі клімату, што праходзіць пад эгідаю Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Две асобы загінулі ў выніку лабавога сутыкнення аўтаў у Гомельскай вобласці. Трагедыя адбылася сёння каля 8 раніцы на ўчастку трасы М10 у Добрускім раёне. 45-гадовая кіроўца аўтамабіля Nissan выехала на сустрэчную паласу, дзе сутыкнулася з «Опелем» пад кіраваннем 43-гадовага мужчыны. Абое кіроўцаў загінулі на месцы. Пасажырку «Опеля» даставілі ў шпіталь. Абставіны здарэння цяпер высвятляюць следчыя. Яшчэ адно ДТЗ са смяротным вынікам мела месца напярэдадні ўвечары ў Віцебску. Жанчына пераходзіла дарогу на рэгуляваным скрыжаванні пад забараняючы сігнал светлафора, ды аказалася пад коламі таксоўкі. Пешаходка загінула на месцы. Сусветная зорка кіно апраўдваецца за візіт у Беларусь. Тыль Швайгер у сацыяльных сетках мусіў тлумачыцца наконт сваёй паездкі, якую актыўна асвятляла дзяржаўная прапаганда. Нядаўна я правёў прэс-канферэнцыю. Меня запэўнілі, што захада будзе прысвечаная толькі рэкламным здымкам ды іх зместу. На жаль, высветлілася, што кавалкі маіх выказванняў былі вырваныя з кантэксту, выкарыстоўваліся для падтрымання паведамленняў, што не адлюстроўваюць маіх рашэнняў або намераў. Тыль Швайгер прыязджаў у Менск здымацца ў промо-роліку аб праекце «Блокчейн Спортс Дрифт». На прэсавай канферэнцыі актор выказаў захапленне беларускай ежай і людзьмі. Аднак лукашэнкаўская прапаганда падала гэта як агульнае захапленне краінаю. Візіт Швайгера раскрытыкавала абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская. Яна зазначыла, што калі ў краіне пануе тэрор, нельга прыязджаць да дыктатара і рабіць выгляд, што нічога не адбываецца. Ды параіла Швайгеру скарыстаць візіт для сустрэчы з палітычнымі вязнямі і запісу відэа на іхнае падтрыманне. Пазней паездку актора крытычна ацанілі і нямецкія медыі. Тэлефонная размова абранага прэзідэнта США Дональда Трампа і расійскага лідара Владзіміра Пуціна адбылася 7 лістапада, сцвярджае Washington Post са спасылкаю на ўласныя крыніцы. У Вашынгтоне інфармацыю не каментуюць, а ў Крэмлі зняпраўджваюць. Прэсавы сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў назваў паведамленне пра размову, цытата, «чыстаю выдамкаю ды хлуслівай інфармацыяй». Паводле крыніцаў выдання Washington Post падчас размовы абраны прэзідэнт США параіў кіраўніку Крамля не ісці на эскалацыю ва ўкраіне і нагадаў пра істотную прысутнасць амерыканскіх войскаў у Еўропе. Таксама Трамп нібыта закрануў тэму раней акупаваных Расіяй тэрыторыяў і прызнаў расійскі кантроль над імі. Крыніцы выдання сцвярджаюць, што пра размову паінфармавалі і ўкраінскі бок. Аднак у МЗС краіны гэта зняпраўджваюць і заяўляюць, што калі перамовы Трампа ды Пуціна і мелі месца, то ўкраіну пра гэта не паінфармавалі. У выніку начной расійскай атакі беспілотнікамі па ўкраінскім Мікалаеве загінулі 5 чалавек. Агулам за ноч і раніцу расейцы выпусцілі па ўкраіне 74 беспілотнікі. 39 з іх былі збітыя сіламі абароны ўкраіны. Яшчэ 3 дзясяткі зніклі з радараў праз дзеянні сродкаў радыёэлектроннай барацьбы ці сышлі на тэрыторыю Беларусі і акупаваных тэрыторыяў. Атаку беспілотнікаў зазнаў і горад Чугуе ў Харкаўскай вобласці. Там абышлося без ахвяраў, пацярпелі 5 чалавек. Запорожжа расейцы атакавалі кіраванымі авіябомбамі. У выніку абстрэлу загінула адна асоба, больш за 20, у тым ліку 5 дзяцей атрымалі раненні. Самаму малодшаму з пацярпелых усяго 4 гады. Выбуховую хвалю пашкоджаны прыватны дом, аўтасалон ды інтэрнат. 6 запушчаных ноччу расейцамі шахедаў заходзілі ў паветраную прастору Беларусі, паведамляе маніторынгавая група «Беларускі гаюн». Дзяжурная авіяцыя беларускага войска пры гэтым у неба не падымалася.
Расія рыхтуе маштабны наступ у Курскай вобласці і плануе выкарыстоўваць для так званых мясных штурмаў жаўнераў з паўночнай Карэі, адзначае Нью-Йорк Таймс са спасылкаю на украінскіх і амерыканскіх вайскоўцаў. Каб правесці аперацыю, сабралі групоўку на 50 тысяч вайскоўцаў. Колькі з іх прадстаўнікоў КНДР не паведамляецца. На захадзе вобласці цяпер праходзяць вучэнні. Паўночнакарэйцаў вучаць тактыцы пяхоты, працаваць з артылерыяй і зачышчаць траншэі. Паводле крыніцаў, вялікі наступ можа пачацца ўжо найбліжэйшымі днямі. Прадстаўнікі Пентагону мяркуюць, што з паўночнакарэйскіх вайскоўцаў складуць асобныя падраздзяленні. Магчыма, яны будуць у расійскай уніформе. Украінскі чыноўнік выказаў здагадку, што жаўнераў падзеляць на дзве групы. Адна возьме ўдзел у штурмах, а другая забяспечыць тыл на адваяваных тэрыторыях. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Тэлеграм. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код. Наведзіце на яго камеру вашага смартфону, ды пераходзьце па спасылцы ў наш Тэлеграм-канал. Калі для вас гэта бяспечна, падпісывайцеся на яго. Таксама раю не забывацца на нашу старонку belsat.eu, але зноў-такі, калі для вас гэта бяспечна. Гітары, трубы ды пазнавальныя па ўсім свеце музыка і строі. У Мексіцы прайшоў сусветны фестываль калектываў мар'ячы. Фінальным акордам стаўся супольны выступ больш за 1000 музыкаў. У нядзелю на плошчы Сокалю ў Мехіко кампазіцыю «С'еліто Ліндо» выканалі болей за 1000 музыкаў, гэтак устанавіўшы новы рэкорд Гіннеса. Мар'ячы ўзніклі ў 19 стагоддзі на захадзе Мексікі. Першапачаткова калектывы выступалі на кірмашах і вяселлях, а цяпер сталіся сапраўднаю візітоўкаю мексіканскай культуры. Ратавальная аперацыя са шчаслівым фіналам. На Гаваях група турыстаў прыйшла на дапамогу казляняці, які залез на скалу ў Ганалулу і 4 дні не мог самастойна спусціцца. Пабачыўшы відэа з бядою жывёлінкі, людзі заарганізаваліся і з дапамогаю дрона і яблыкаў уратавалі казляня. Малому далі імя Бала і перадалі ў запаведнік. І гэта былі ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Падрабязней пра галоўныя падзеі дня з каментарамі і аналітыкаю распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю каментаваць, падпісвацца і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.